Прывітанне! З вами праграма «Пік свабоды». Я Юрый Дракахруст. Тэма сённяшняй праграмы – раздарожжа дэмакратычных сілаў. Нашы сённяшнія госць – філёзаф Павел Баркоўскі і палітык Іван Краўцоў. Дыскусія на канферэнцыі «Новая Беларусь» і пасля яе выявілі два прынцыпова розных падыходы ў дэмакратычных сілах. Гэты канфлікт ужо не толькі палітычны, але, так бы мовіць, і ідэйны. Абодва нашых сённяшніх госця, і вы, Павел, і вы, Іван, апублікавалі ў Фэйсбуку дастаткова канцэптуальныя посты з выкладаннем сваёй пазіцыі. Я прапаную вам працягнуць эту дыскусію, так бы мовіць, вочна ці віртуальна. І вот для пачатку давайте я вас папрашу, кожны сфармулюйце тры галоўныя тэзы вашай пазіцыі, вельмі коротко. Иван, пачнем с вас. Да, конечно. Я не совсем согласен, что это прям позиция. Позиция была у Павла. То, что я предложил, это скорее анализ ситуации, для того, чтобы такие вот профессионалы, активисты, как Павел в том числе, могли задуматься о продуктивности стратегии и продуктивности той конструкции, которую мы строим за рубежом. Белорусская позиция строит за рубежом. Тезис очень простой, что играть в эскалацию, играть в позицию силы можно, когда ты реально обладаешь силой. Ну или ты понимаешь, как ее накопить. В случае, если ты понимаешь, что у противника, соперника есть преимущество в силе, то ты не играешь в игру прямого противостояния силой. Ты придумываешь маневры, ты проводишь маневровые операции, и ты пытаешься достигать целей последовательно, в том числе и обходными путями. В этом и, наверное, основной тезис. И я задаю политикам или активистам, я считаю их правильнее называть, потому что мы не государство, вопрос. Но если за 4 года мы поняли, что оппозиция не стала сильнее, если мы поняли, что мы не приближаемся к задачам, о задачах поговорим позже, то, возможно, стоит честно себе ответить и признаться, что реальной стратегии по достижению результатов у демократических сил, так называемых, просто нет. И в связи с этим адаптироваться под ситуацию, которая гораздо больше, чем мы. Война в Украине, как Павел писал, геополитический разлом, хотя он уже не нов, он давно существует. Это все факторы гораздо больше, чем сами по себе демократические силы. И я тут боюсь, мы скорее должны следить за этими факторами, чем сами можем создать какой-то новый фактор. Павел, Иван дал тлумачение, хотя я попросил тезисы. А можно все-таки тезисы? Вот вы в своем тексте на Ленина посылаетесь. Вот я красовицкие тезисы Владимира Ильича. Он не вдавался в тлумачение. Раз, два, три и так далее. Вот три. Ваши тези основные. Дякую, паспрабую парадаваць спадара Юрыя. Значит, три моих тезиса з публікацыі агулам. Першае, што дэмакратычныя сілы маюць сваю галоўную задачу, і гэта задача дамагацца дэмакратычнага транзіту, правядзення празрыстых дэмакратычных выбараў у Беларусі. І яны мусяць на гэтым канцэнтравацца, ужо з дапамогай якіх інструментаў. Гэта справа тактыкі і кантэкста ўнутры краіны, ў рэгіёне, ў свеце. Другая пазіцыя. Стратэгія дэмакратычных сіл не абяцае нам хуткага поспеху, але створаная з улікам працяглага супрацьстаяння рэжыму. Яна тым мацнейшая, чым больш сістэмна рэалізуецца. Адсюль апошні тренд на ўзмацненне структуры апазіцыі і іх сумесную каардынацыю. Таксама той тренд, які заўсёды быў, гэта сістэмны ціск на рэжым на міжнародным узроўні. Ну і апошні тэзіс. Любыя іншыя пытанні, як у тым ліку вызвалення палітзняволеных сёння, вельмі балючае пытанне, яны, безумоўна, істотныя для дэмакратычных сіл, і імі варта апекавацца сумесна з іншымі структурамі грамадзянскай супольнасці. Але гэта не павінна перакрываць асноўную палітычную павестку, бо ў іншым выпадку ніякіх сістэмных эфектаў мы не дасягнем, то бок рэжым не зменіцца, пасадкі людзей захаваюцца, а вайна і саўдзел Беларусі не спыніцца, то бок мы ніяк не зможам уплываць на сітуацыю.
Іван, вось тэза Паўла, яна выклікала шмат пярэчанняў, але я так разумею, што у вас можа і не. Наконт таго, што пытанне вызвалення палітвязняў, оно важнае, но оно не можа быць у цэнтры. І тут такая аналогія, ведаеце, ну это як падчас вайны сказаць, што наша мэта гэта вызваленне нашых палонных. Ну, вайна вядзецца не дзеля таго, каб вызваліць сваіх палонных. Яны ў палон трапілі для таго, каб дасягнуць перамогі, а не вызваліцца адтуль. А як можна ставіць мэту вызвалення нашых палонных, вызвалення палітвязняў? Значит, вы прайгралі. А наколькі я зразумеў, ваша мэта дээскалацыя, она шырэй, чым вызваленне палітвязняў. Патлумачце, в чым, вот як это вам бачыцца? Безусловно, я, честно говоря, прочитав вот пост Павла, не совсем понял, с кем Павел спорит и почему он определил, что у кого-то главное... С Мацкевич, с Довгой, с Хомич, с Лойко. Далее спис протягивать. Но Павел, наверное, довольно умный человек, чтобы понимать, что речь идет о текущей повестке. Все страны, в том числе Евросоюза, американцы, они поставили единственное требование. Это 0 политзаключенных в Республике Беларусь. Это единственное официальное требование, которое выставлено белорусскому режиму. Никто не говорит о смене власти, никто не говорит о изменении системы государства. Есть одно требование – политические заключенные. Но это неспроста, потому что подразумевается, что, решив этот вопрос, то есть когда мы окажемся в ситуации, что политзаключенных будет 0, это значит, что внутренняя политическая обстановка в Беларуси стабилизировалась. Конечная цель – демократизация, все верно, но вопрос, а можем ли мы достичь этой цели в этом эпизоде? Вот Павел говорит, демократические силы укрепляются, да, и это тренд. Но у нас тогда, наверное, разные демократические силы, потому что, с 2020 годом уровень вовлечения общества и ресурсов даже стыдно сравнивать тем, что есть у оппозиции в изгнании в 2024 году. Павел говорит, идет война. А кто эту войну, простите, ведет? Я понимаю, в 2020 году люди выходили на улицу, и было прямое противостояние. Или мы за войну считаем медиа-войну в Фейсбуке, войну в Ютубе, когда мы противостоим режиму. Вы говорите, да, мы проиграли, значит, надо вызволять. Но в 2020 году мы действительно проиграли. Если мне не изменяет память, Лукашенко все еще занимает должность президента Республики Беларусь, и я не заметил, чтобы протест 2020 года достиг своих результатов. Поэтому да, это такая тяжелая ситуация, и я считаю, что в условиях ограниченных ресурсов сейчас освобождение политзаключенным – это главная тактическая задача. Речь не идет об идеологии, об заключенных как идеологии, да. Мы все хотим демократизации. Но тактически конкретно эту задачу и можно сейчас только решить. Павел, вот вы сказали про пэўныя дасягненні, про пэўную дынаміку, але вот на канферэнцыі «Новая Беларусь», перед канферэнцыяй была заява блоку Егорова-Прокопьева, и там сказано, вынікі санкцый, вынікі кампаніі Лукашенко в Гаагу, вынікі признання кабінета ці Ціхановскай, там, прэзідэнтам, і гэтак далей. Мы ж с вами разумеем, до чаго это привяло. Дакладней, не привяло. Тут и в этом сэнсе, калі вы кажаце, што да, трэба працягваць ціснуць, і тут ніякіх крытэрыяў няма, вы так і праз 5 гадоў, і праз 10, і праз 30 скажаце, мы як Майсей водзім габрэяў па пустыні. Пока 40 гадоў не пройдзе, Ізраіль не з'явіцца, так? Конечно, не так. Трэба разумець, што мы зараз знаходзімся ў іншай сітуацыі, нават параўнанні тым, з якой мы пачыналі ў 20-м. І справа не толькі ў тым, што зніклі вулічныя пратэсты, што рэжыму ўдалося дасягнуць галоўнай сваёй мэты, гэта зноў вярнуць беларусаў у стан дэпалітызацыі праз шматлікія рэпрэсіўныя інструменты, як унутры Беларусі, так і за яе межамі. І, канешне, у гэтым сэнсе, калі ацэньваць стан дэмакратычных сіл
з пункту гледжання рэсурса, то гэты рэсурс у дэмакратычных сіл стаў нашмат меншы. І гэта тое, пра што зараз думаюць, разважаюць, як гэта змяніць і як гэтыя тренды паламаць. З іншага боку, я магу засведчыць, што ніколі за ўсё маё доўгае жыццё, я таксама сведка ўсіх 30 гадоў кіравання Александра Лукашэнкі, я не магу сказаць, што калісьці раней улада ў Беларусі была настолькі ж слабая, як сёння, ну, можа, за выключэннем 96-го года, калі сапраўды імпічмент быў справай дастаткова рэалістычнай на той момант. І за ўвесь гэты час беларускі рэжым ніколі не выказваў столькі супярэчлівых знакаў сваёй нямоцы, скажам так. Калі б сапраўды сітуацыя стабілізавалася, калі б рэжым перамог і лічыў сабе пераможцам, ён сапраўды бы спыніў рэпрэсіі і ў нейкай ступені спрабаваў бы паўтарыць поспех 2010 года. Павел, я вас перапыню, одну секунду. Вот этот аргумент я таксама чуў, але ведаеце, при Сталине, при Мао миллионы людей знішчалі. Лукашенко – дзіця, в сэнсе тэрору. Вы думаете, что режим Сталина и режим Мао на пику их як бы террора были слабые паводле гэтага вашага крытэру? Крытэр жа не ў тым, што рэпрэсіі самі па сабе знак слабасці. Знак слабасці тое, што ўлада не можа іх спыніць бесшкодна для сябе. То есть яна не бачыць для сабе магчымасці зараз спыніць гэтыя рэпрэсіі нават з улікам жадання замірыцца з захадам, якое яны агучваюць неаднаразова. І гэта азначае, што ёсць як мінімум нейкая базавая супярэчнасць внутры гэтай сістэмы. Гэта раз. Па-другое, вось той самы міжнародны кантэкст, які дзяраем. Сёння Беларусь не як бы сам-насам у лодцы. Яна ў адной лодцы з Расіяй. І шмат якія працэсы сапраўды залежаць не толькі ад нас, і можа і зусім не ад нас. Яны залежаць ад таго, як разгортваецца тая ж вайна на поўдні Беларусі, ва ўкраіне. І ад падзей у Курскай вобласці, ад розных іншых такого кшталту фактараў. І таму на сёння я лічу, што важна не столькі тое, наколькі могуць дэмакратычныя сілы рэальна мець план нейкага там захопу ўлады ці перахопу ўлады ў Лукашэнкі, колькі сама наяўнасць моцна скансалідаваных дэмакратычных сіл, якія могуць прыйсці да павесткі, як толькі зменіцца і створацца для гэтага спрыяльныя умовы. Іван, а вось такое пытанне, як бы, вот, мне падаецца оно важным. Вот калі ваш падыход вы пачнёце рэалізоўваць, а можа нават вы Павла пераканаеце, і Павел скажа, ну да, Ваня правильно гаворыць, так і трэба. Вот вы не думаеце, што вы ператворыцеся в Воскресенского Юрыя ці в Романа Протасевича? Ну і хоць за жабры взяли і як бы прымусілі такімі стаць, а вы самі станеце. Бо глядзіце, ну той же Воскресенскі, ну ён реально бегае, что-то клапоціцца, вызваляе палітвязняў. Вот Барковский ничего не робит для вызволения политвязняў, а Воскресенский робит, а молодец выходит. Может стать таким. Правда, при этом надо хвалить там, какие у Александра Егоровича, значит, стальные яйца. Ну что ж, ну можно и про яйца сказать, врешті-решт. Да, Иван? Я думаю, что мы все-таки там с Юрой Воскресенским и другими разные люди. И определять по действиям, например, по тому, что я считаю, что нужно сейчас деэскалировать и приписывать меня к оппонентам, которые, может, тактически совпадают, но не совпадают стратегически, но это немножко странно. Там в 2020 году было пространство для эскалации, вот как Павел говорит, для борьбы. Я с удовольствием участвовал в этой эскалации, да, и делал кампанию, потому что это было понятно пространство этого маневра. Было пространство, что делать, и как побеждать на этой предвыборной кампании. И вроде действительно выборы фактически удалось опрокинуть. И мы доказали, что Лукашенко их сфальсифицировал, и что, скорее всего, он не набрал большинство. Поэтому приписывать по, скажем так, конкретным действиям и людей относить к определенным взглядам и убеждениям, это, наверное, странно, потому что
это совершенно не говорит там о ценностях. И самое же интересное, что мы тут совпадаем с Павлом 100%, что конечная цель – это демократизация и благополучие страны. Но в чем мы точно не совпадаем, это мы не совпадаем в анализе ситуации. И вот то, что Павел говорит, что режим слаб и так далее, я не считаю абсолютно, что это на данный момент так. И мы точно не совпадаем про то, что очень важно оппозиции за рубежом быть, потому что она там что-то откроется и будет действовать в каком-то пространстве возможностей. Если пространство возможностей откроется внутри страны, то действовать, поверьте, будет не только оппозиция, которая находится за рубежом. Есть люди, находятся в тюрьме, лидеры, которые гораздо популярнее тех лидеров, которые сейчас находятся за рубежом. Будут новые лидеры, есть бизнес, который тоже заинтересован в политике, который себя еще не проявил. Поэтому утверждать, что, знаете, мы храним эту святую чашу политики здесь, в Варшаве, в Вильнюсе, для меня как-то звучит очень самонадеянно. И организовать, скажем так, мобилизацию из-за рубежа, тоже очень самонадеянно. Поэтому надо сказать правду. И вы, Павел, и офис Тихановской, с которым вы работаете, и мы просто ждем развязки ситуации. И просто у нас разные личные амбиции. Кто-то хочет стать гарантированно президентом, используя историю 2020 года, а кто-то понимает, что, возможно, те фигуры, которые были в 2020 году, даже будут не актуальны. Но если общая задача – это привести страну к демократии, честно говоря, не нужно замыкаться на фигурах. И, как вы правильно говорили, не нужно замыкаться на смене Лукашенко, потому что может прийти другой диктатор, но не нужно замыкаться на демократических силах образца 2020 года, потому что вполне могут появиться гораздо более серьезные люди, за которыми пойдет народ, а это главное, а не международные контакты или картинка на видео. Павел, а вот якраз про это то, что Іван сказаў пра стора, гэтую думку многія выказвалі, і не толькі адносна Беларусі, што часцей за ўсё грамадскі пад'ём, нейкае палітычнае варушэнне, шевеленне, можа нават і я не ведаю, рэвалюцыя, паўстанне, адбываецца, як правіла, не заўсёды, але як правіла, часцей за ўсё у перыяды адлігі. Перыяды, калі лейцы адпускаюць, калі хватка расслабляецца. І так, дарэчы, было ў Беларусі. 91 год, перад ім перабудова. 2010 год плошча 2, перад гэтым лібералізацыя пасля 8-га. 20 год пасля вызвалення палітвязняў, пасля, як бы мовіць, таксама лібералізацыі, змягчэння і гэтак далей. 20 год. Цяпер разгар террору, разгар репрессий, вы хочете эту конфронтацию узмацнить, эскалация, а як вы атрымаеце адлігу? Я, напэўна, не згажуся з адным тут пастулатам, што менавіта заўсёды абавязкова адліга прыводзіць да грамадскага ўзрушэння. Гэта так для перыядаў у адноснай, скажем так, спокойной ситуации на международной арене. Калі мы прыгадаем падзеі пачатку 20-го стагоддзя ці сярэдзіны 20-го стагоддзя, калі істотна мянялись межы Европы, мы прыгадаем, што там ні пра якія адлігі не ішла гаворка пра дастаткова часам жорсткія варыянты. Сёння я просто не веру ў магчымасці адлігі ў Беларусі нейкай 100%, просто таму, што для ўлады няма такога манёвру. Каб такі манёвр быў, я думаю, яны бы ім ужо скарысталіся. На сёння Беларусь з'яўляецца фактычна ўцягнутай у супольную агрэсію разам з Расійскай Федэрацыяй. Гэта значыць, і санкцыі захаваюцца, нягледзячы на пазіцыю Дэмсілу, за мы ці супраць гэтых санкцый. І ціск міжнародны на Лукашенка захаваецца. І немагчымасць цалкам пакладацца на тое, што заўтра беларускія ваенныя сілы не могуць быць уцягнутыя ў канфлікт па прамым загадзе ці просьбе Пуціна. То бок у гэтым сэнсе беларуская сітуацыя зараз вельмі прывязаная да чужой лодкі. І я не веру, што вось такая нейкае такое вяртанне ў 19 год, вяртанне да часоў умоўнай лібералізацыі
калі дазвалялася беларусам трошкі больш, будзе магчыма ў Беларусі сёння ці заўтра. Сёння мы бачым гэта наступ Бондаравай, гэта наступ рускага міра, і гэты наступ падтрымліваецца Лукашенко не здарма. Гэта як бы спроба нейкім чынам улагодзіць свайго сюзерэна па вялікім рахунку. І ў гэтым сэнсе я лічу, што сапраўды не варта канцэнтравацца на канкрэтных імёнах і лідарах. І, дарэчы, тая ж Ціхановская заўсёды падкрэслівае, што яна не збіраецца потым прэтэндаваць на пазіцыю прэзідэнта. Тут важна іншае. Важна, каб быў нейкі асяродак змагання за мяжой, які будзе ўсё адно ствараць напружанне для рэжыму Лукашенка, які будзе ствараць яму альтэрнатыву. А што адбудзецца, калі прылятуць чорныя лебедзі, калі сітуацыя ў Беларусі выйдзе з фактычнага кантролю ўладаў, то там сапраўды можа быць сітуацыя розная. Могуць актывізавацца людзі і ўнутры краіны, але нашмат лепей і як бы зручней, калі будзе не адзін вось гэты стыхійна паўстаўшы цэнтр змены і супраціўлення, калі ў яго будзе яшчэ і моцны асяродак за межамі Беларусі, які мае дамоўленасці з партнёрамі, які мае іншыя спосабы ўздзеяння. Без гэтага, я лічу, мы можам апынуцца як у пачатку 90-х, калі без партнёраў, без якой-небудзь візіі будучыні мы проста можам прайграць у доўгатэрміновай перспектыве. Спадарства, а вот зараз у меня... Так, Иван, коли ласка. У меня сразу вопрос. Да. Это, кстати, очень хороший, вот сейчас Павел, мне кажется, дал описание, полностью совпадает с тем, что я писал про стратегию эскалации. Ожидание черных лебедей, потерю контроля в Беларуси и, так скажем, центр сопротивления на черных джипов езжает при поддержке Запада, я так понимаю, брать власть. Единственный вопрос, а что во что вы верите в качестве черных лебедей? Что это такое? Это танки НАТО входят на территорию Беларуси? Или это полк Калиновского, освобождая территорию Беларуси? Или экономика рухнет? Что это за черные лебеди? Можешь, пожалуйста, уточнить? Павел? Да, я бы зараз не казаў вельмі канкрэтна, бо чорныя лебедзі таму і чорныя, што мы не можам іх вельмі добра падказаць. Я, напрыклад, для сябе разглядаю магчымым чорным лебедзем, напрыклад, калапс кіравання ў Крамлі, калі яны не змогуць нармальна для сябе завяршыць гэтую вайну. Гэта можа быць нейкае ўзрушэнне і ўнутры краіны таксама. У тым ліку, калі Александр Лукашенко не пойдзе на выбары, а ёсць і такія сігналы, хоць яны і не надта яскравыя, але можа быць і такі варыянт. І тады таксама гэта будзе сітуацыя нестабільнасці, калі чыноўнікі і сілавікі таксама не будуць вельмі ўпэўненыя у паспяховасці змены ўлады. Зачем чиновникам центра позиции за рубежом, даже если они не уверены? А таму што, глядзіце, якая сітуацыя. Да? Вось, навошта быў палякам в 89-м годзе круглы стол? Пры тым, што здавалася пазіцыі камуністаў за гэты час толькі ўмацавалася ў сувязі з ваенным становішчам і заціскам грамадзянскай супольнасці. Таму што ўсе разумелі, такая сітуацыя не можа доўжыцца бясконца. Можна там пэўны час кантраляваць грамадства, можна яму сілком навязваць свае каштоўнасці і падыходы, але сядзець увесь час на штыках гэта нязручна нікому, нават чыноўнікам нязручна ўвесь час сядзець на штыках у падзеленым грамадстве. Таму вельмі проста, што ім патрэбна як мінімум альтэрнатыўная інстанцыя, да якой яны калі што могуць апеліраваць. Вось заўтра, калі Беларусь спрабуюць, напрыклад, уцягнуць у вайну, да? Ужо рэальна уцягнуць беларускія войскі, як ім рэагаваць? Альбо цалкам слухацца загады сваіх камандзіраў, альбо, напрыклад, мець альтэрнатыву ў выглядзе таго ж Кабанчука, які да іх звяртаецца наўпрост, задумацца. Реальная альтернатива. Как он же не встроен в систему. Слушайте, я так могу сказать, у нас Сахащик еще есть. Фамилии можно много назвать. Реальная альтернатива – это же альтернатива не только с фамилией. Это еще вопрос ресурсов, вопрос понимания, что этот человек свой,
И вопрос понимания, что если ты эту альтернативу рассмотришь, ты будешь в выигрыше. Но не знаю, насколько Кабанчук тут может быть реальной альтернативой кому-либо, имеющей реальные погоны. Гаспадарства, а у меня такое до вас агульнае пытанне, што вот калі фармуляваць так, вот як вы, Іван, як бы сфармулявалі, эскалацыя versus дээскалацыя, то атрымліваецца, што фактычна у вас няма агульных кропак. То есть вот глядзіце, адзін бок мацней санкцыі, другі бок лепш паменьш, лепш абмяняць санкцыі на палітвязняў. Адзін бок гаворыць не бесіць дзеда, другі не, менавіта бесіць, дзе толькі можна. Там, умовно кажучи, один бок говорить не признание Лукашенко, все, он просто звычайный громадянин, узурпатор. Другий бок говорить, не, ну хай амбассадоры вернутся, и снова же в обмен на палітвязняў, это лепш. То есть, паводле практычных крокаў, амаль по кожнай позиции, один бок говорит так, другой бок говорит не. Паміж вами магчыма нейкае кампраміс, паразуменне? Як можна паразумецца, калі як бы падыходы абсолютно адрозныя, хотя вы ободва кажете, ну да, мэта демократизация. Иван. Я думаю, что, ну вот там Павел любит списывать это тоже там на эмоции, и часто происходит такая дегуманизация, что вот, мол, те, кто пишут что-то альтернативное, они поддаются эмоциям. Но правда, мне кажется, в том, что мы друг друга понимаем очень хорошо. Потому что вот эти две стратегии – это не новость. Если помните, еще в конце 2021 года было довольно громко прозвучавшее мое интервью на Еврорадио, где мы, в принципе, изложили позицию нашей команды, и не только нашей, и других групп этим занимаются. И в целом в течение этих 4 лет идет параллельная отработка этих двух подходов. Потому что на тех же встречах с дипломатами, на тех же встречах в Еврокомиссии, на тех же встречах с Госдепартаментом звучат ровно эти две линии. И эти две линии и есть вот этот так называемый разлом. Да? Это разлом не о целях, это разлом даже не о понимании друг друга, потому что все прекрасно понимают. Просто хитро делают вид, что не понимают, о чем речь, и пытаются друг друга заклеймить и дегуманизировать. Но эти два подхода, и тут они существуют, и давно. В чем я согласен с Павлом, что иметь, грубо говоря, какую-то белорусскую оппозицию с позицией определенной, более радикальной, умеренной, это полезно, да, вот в случае сценария круглого стола. Другой вопрос, что еще другая сторона, то есть представители белорусских властей, они должны согласиться с тем, чтобы белорусская сторона была участником этих переговоров. И тут вопрос в том, что не всегда радикальная позиция – это хорошая позиция для того, чтобы рассчитывать на участие в этих переговорах. Зачастую она приводит к тому, что радикальных оппозиционеров изолируют обе стороны, и, конечно, может быть, они выполняют такую важную какую-то психологическую роль, психологического давления, но часто они себя показывают и ненадежными партнерами и для Запада в том числе. Потому что когда наши представители ходят и говорят, что они хотят строить виртуальное государство, выпускать паспорта, да, чтобы признавали правительство, но это немножко показывает не совсем адекватность, да, там, этих фигур, и это тоже станет проблемой для этих фигур, потому что если ситуация все-таки не произойдет, как хочет Павел, война в стране, и это не будет уже просто шапка закидательства, что любым способом кого-то поставить, а это будет транзит более умеренный, то я сложно себе представить, что ну, вот эти фигуры, которые себя радикализировали, они в целом ну, будут иметь какое-то политическое будущее, в том числе и внутри Беларуси. Потому что белорусы сейчас на иммиграцию реагируют довольно ну, неоднозначно, я бы так сказал. Павел, ну, калі як бы, что называется, больш груба сфармуляваць пазіцыю Івана, я ее зразумеў так, нет, у нас не будзе мира. Выйграем ці мы, ці вы. Вы таксама глядзіце на эту ситуацию прыкладна так же? Не зусім. Я згодны з Іванам, што сапраўды ёсць две вось гэтыя радыкалізаваныя установкі, што альбо мы займаемся нейкай мягкай зменай трансфармацыі рэжыму, альбо мы займаемся радыкальным супрацьстаяннем з ім праз жорсткія механізмы, але гэта дакладна не пра цяперашняе супрацьстаянне ўнутры дэмакратычнага лагеру. Чаму? Таму што, на мой погляд, якраз няма ні такой, як
бок, кажа тут Іван, суперрадыкалізацыі з боку таго ж кабінета ці Святланы Ціханаўскай. І там ёсць дастаткова ўзважаная пазіцыя, якая не адмаўляе ў тым ліку магчымасцю нейкіх перамоваў з рэжымам без Лукашэнкі, праўда, але гэта тым не менш гаворка пра перамовы. Да таго ж, калі кажуць сёння пра магчымасць неяк уплываць на рэжым за кошт яго там змякчэння, я не бачу за гэтым нейкай стратэгіі. Я бачу за гэтым толькі такі пажаданне, што вось мы неяк можам прыйсці, вярнуцца ў Беларусь, сказаць, што мы цяпер з вамі не змагаемся, а вы, калі ласка, давайце адкруціце гайкі. З чаго б ім гэта рабіць? Да, і з чаго б ім весціся на гэтыя тады прапановы, і што ім замінае гэта рабіць ужо цяпер, калі ў іх хапае, ў прынцыпе, і памагатых у гэтай справе, і міжнародных партнёраў ад Китая там да Польшы, якія іх схіляюць менавіта ў гэты бок. Добра, дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі быў палітык Іван Краўцоў і філёзаф Павел Баркоўскі. А затым, як будуць разгортвацца падзеі далей, у тым ліку, як будзе разгортвацца гэта вялікая спрэчка ў дэмакратычных сілах, вы, шаноўныя гледачы, можаце сачыць у праграме «Пік свабоды». Дзякуй, да пабачэння.